На гарышчы гэтага дома мясцовых будаўнікоў чакае сюрпрыз – сустрэча з нетыповым для нашых месцаў паўзуном. Нечаканы пастаялец хаваўся пад скрынкамі і ўвогуле праблем нікому не дастаўляў. Сярод работнікаў апынуліся знаўцы змей. Мужчыны паспрабавалі вызначыць від рэптыліі. Па іх меркаваннях яны сустрэліся з маісавым полазам, радзіма якога Паўночная Амерыка. Чаму ён апынуўся на гарышчы? Версіі две. Альбо сам збег ад гаспадара, альбо той паспрабаваў пазбавіцца ад змяі, выпусціўшы яе на волю. Зараз полаз знаходзіцца ў аднаго з рабочых. Выйсці на сувязь з уладальнікам новага сябра, на жаль, не удалося. Люди чаще всего сталкиваются не с такой экзотикой, как полозы с тропических зон, а с нашими змеями, ужом и гадюкой. Очень хорошим средством является мобильный телефон. Надо сфотографировать этого ужа, и можно спокойно по телефону, мы не отказываем в услугах, прислать нам изображение этой рептилии. И мы тогда посмотрим и скажем, потому что в 90% оказывается уж обыкновенный. Пасля кансультацыі спецыялістаў трэба, у выпадку з вужом, змясціць рэптылію ў скрынку і аднесці за 2-3 водныя перашкоды. Калі ж вы сустрэліся з больш небяспечным відам, гадюкай, справу трэба цалкам даверыць спецыялісту, напрыклад, работніку МНС. Атрутных змей нельга пераносіць самастойна. Што ж да выпадку са змеёй на гарышчы, тут спецыялісты папярэджваюць, паколькі полаз ужо дастаткова дарослы, у яго ўжо сфарміравалася пэўныя звычкі і паводзіны. Трываць дома дарослых незнаёмых паўзуноў небяспечна, таму што заморскі таварыш можа зноў збегчы. Животные сильные, особенно полозы, за счет того, что у них вдобавок еще специфическая такая конституция тела, он протискивается в узенькую сантиметровую щель, хотя сам толстый с руку будет, да? Вот. В щель голову у него просто скелет, череп такой, и он в виде пластины протискивается, потом надувает мускулатуру, и он и дверь приподнимет даже. Нашэсце змей нам пакуль не пагражае, а вужы і гадзюкі – насельнікі рэгіёна. Ды і ў горадзе іх амаль не сустрэнеш. Іншая справа – хатнія заакіянскія рэптыліі. Трымаць іх трэба з асаблівай увагай і абавязковай рэгістрацыяй.